Вітаю всіх на каналі Монеты Банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відэааглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 2 рублёў узору 2009 года літоўская чаканка. Тут у нас брак край ліста. Давайте разглядзім са всех бакоў. Рэверс мы бачылі. Давайте паглядзім на аверс і таксама на гурт. Вось такі цікавы гурт. Давайте зважым дадзеную монету. Я такие монеты купляю до сваёй колекции. Кто знайдзе, можа звяртацца до мяне, могу набыць у вас такие або такие, або іншыя браки. В оригинал монета павінна важыць 5,81, тут у нас выходит 5,62. Давайте яшчэ раз разглядзім бліжэй. А на сёння хаця бы замер развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы.